Вітаю спадарства, дуже вибачаюсь, што на такі доўгі тэрмін вываліўся з канала. Ведаю, што чалавек 200-300 сочыць за мной. Ну і сёння ўсё ж таку дайшоў да камеры і хочу расказаць пра свае прыгоды сапраўдныя. Чаму раней не пісаў? На гэта ёсць шэраг абставін. Падчас відэа, я думаю, я патлумачу. Павярнуўся, у мяне паўстаў выбар паміж 225 полк ЗСУ і інтэрнацыянальным легіёнам, дзе я ўжо быў. Выбраў інтэрнацыянальны легіён, добра гэта ці не, я зараз патлумачу. Але на сённяшні дзень я ў працэсе звальнення і я накіраваўся ў 225 усё ж таку. Я думаю, што я зрабіў неправільны выбар. Я патрапіў у інтэрнацыянальны легіён, але не в полк імя Кастуся Каліноўскага, у іншы загін. Чаму не пайшоў у полк? Таму што думаў, няхай яно троху уляжацца. І акурат тады былі рэформы праводзіліся, змена кіраўніцтва там і так далей. Але я шчыра падтрымліваю дзядзьку, таму што я давяраю гэтаму чалавеку, я быў з ім у баях. Ён сябе зарэкамендаваў як добры ваяр, як сапраўдны камандзір, як сын Беларусі, і каб ён дзесьці хлусіў, я такога не ведаю. Любое пытанне да яго, ён на яго адказвае. Але ўсё ж таку я вырашыў, што пайду ў іншы загін. Вось тут пачынаюцца мае прыгоды. Дзеля таго, каб патрапіць увогуле ў інтэрнацыянальны легіён, я зараз тлумачу тым, хто, можа быць, збіраецца на вайну і думае, куды пайсці. Дык вось, у полк імя Кастуся Каліноўскага альбо іншы загін інтэрнацыянальнага легіёна, каб патрапіць, трэба прайсці тэставы тыждзень. Гэта фізуха, гэта збор зброі, мінна-сапёрная, але гэта ўсё коратка. Гэта вось падчас тыдня. Шчыра скажу, што такую фізуху я не памятаю ўвогуле ў жыцці, калі я праходзіў. Я думаў, што я падохну на гэтым палігоне, але, сціснуўшы зубы, прайшоў. Напрыклад, у 225, у ЗСУ часціну, такога тэстага тыжню не мае. Будуць пытанні, калі ласка, пішыце ў каментары, можа, щось забуду. Насамрэч, хачу звярнуцца да беларусаў, і вайна, яна зацягваецца. Вызваленне Беларусі я бачу толькі праз сілавы сцэнар, таму запрашаю ва ўкраіну атрымаць досвед війсковы і стаць сапраўдным ваяром, што нам спатрэбіцца пры вызваленні Беларусі. Вайна зараз ужо новыя тэхналогіі, таму лепей ісці ў якія-небудзь дронныя підроздзелы, дронныя школы, вучыцца, іх багата, і ўсё гэта нам спатрэбіцца. Дык вось, прайшоў я гэты тэставы тыждзень, заключыў кантракт, атрымаў свой війсковы квіток, стары яшчэ. Гэта ўжо ў лістападзе, 5 лістапада я атрымаў квіток. Я ўжо быў гатовы ехаць на баявыя, але зноў тут новая фармальнасць, трэба прайсці БЗВП, базавы курс ваеннай падрыхтоўкі, які я не паспеў прайсці ў 22-м годзе, таму што быў такі час, што не да БЗВП было. Блізка стаялі підары, і трэба было хутчэй ужо выходзіць на баявыя задачы. Адправілі мяне на БЗВП ў лістападзе, у снежні я яго скончыў. Гатовы быў зноў ехаць на баявыя, на кантакце з камандзірам сваім новым мінамёткі. Але хлопцы акурат прыехалі на ратацыю. А на той час, я не ведаю, можа зараз щось змянілось, працавалі ў легіёне, менавіта гэты підроздзел, 3 месяцы. 3 на ратацыі, 3 на баявых. І так атрымалось, што хлопцы прыязджаюць у снежні на ратацыю, і вось усю зіму мне прыйшлось быць на ратацыі, чакаць, пакуль пачнуцца мае баявыя. Мае баявыя пачаліся ажно 1 красавіка. Я да гэтага часу шчыра вельмі злаваўся на сябе, што зрабіў не той выбар, што не там, дзе я павінен быць. Я вось, увесь гэты час я
я не скажу, що я там нічого не робив. БЗВП пройшов, потім треба було, там збор був, раз на тиждень ми збиралися з хлопцями на розгортування міномета, їздили на полігон стріляти, там, ну, ми тримали себе у тонусі, але це не то, за чим я приїхав. Вось, гэта не самае такое непрыемнае, што адбылось. Вось я ўжо казаў, зараз падчас звальнення записываю відэа. Звальняюсь, дарэчы, больш за 2 месяцы. Не ведаю, чаму так. Бюрократычная, напэўна, машына працуе. Але зноўку гэта не тое, пра што. Ну, на што трэба звяртаць увагу, але ўсё ж таку я пра гэта кажу, таму што гэта таксама важна. Майце на ўвазе. Тыя, хто збіраюцца ісці ў інтэрнацыянальны рэгіён, разумееце, што тут вось такія ёсць нюансы. Але самае такое непрыемнае, што адбылось, гэта непаразуменне з кіраўніцтвам. Я пазначу сваю пазіцыю. Я прыехаў сюды першы раз у 22-м годзе. Я прыехаў як добраахвотнік. Мяне выхавалі такія ваяры сапраўдныя камандзіры, як Брэст, Волат. І я вось гэтае выхаванне я впітал, і я разумею, што за сябе я беру адказнасць поўнасцю за свае дзеянні. Я не мінусаваў задачы ніколі. Я быў гатовы рабіць тое, што мне кажа мой камандзір, таму што гэта аўтарытэтны чалавек, таму што я яму давяраю. Вось тут я сутыкнуўся з невялікай такой непаразуменнем, калі камандзіры мае новыя, гэта, ну, я не ведаю, як сказаць, військовыя. Вось гэта, ведаеце, махровая савецкая дысцыпліна. Ну, у інтэрнацыянальным легіёне, ну, для легіянераў, я думаю, што гэта складана. Ну, мне было вельмі складана, я буду казаць за сябе. Я патрапіў ва ўкраінскі підроздзел, але вось я там быў адзін. Ну, у нас там 2 беларусаў было ўсяго. Ось. І так атрымалось, што я не можу падпарадкоўвацца дэбільным загадам, типа у якой майке мне дзе хадзіць. Ці можна выходзіць з ППД аднаму. Ну, у нас нельга выходзіць з ППД аднаму, трэба абавязкова з пабрацімам. Гэта не важна. Ты ідзеш, не ведаю, масажны салон, ваенторг, на пабачанне, да цябе там яшчэ хтосьці прыехаў. Ты павінен быць з кімсьці. Зразумела, гэта сюр, гэта абсурд, і трэба было праз вышэйшае кіраўніцтва, праз камандзіра артылерыі вырашаць гэтае пытанне, а ці можна мне, вось дазвольце, схадзіць туды-то, сюды-то і так далей. З цягам часу я проста пачаў хадзіць туды, куды мне трэба, у мяне былі праблемы са страўнікам, мне назначылі лекаванне, і вось уявіце сабе, я сижу у чэрзе, каб мне трэба было глытнуць зонд. І ну, я пайшоў адзін, парушаючы гэта дэбільнае правіла, потым я за гэта атрымаў, але ну, паступова буду расказваць. І мне трэба сидзець з пабрацімам. Там і бабулі, і дзедулі, і праблемы з кішэчнікам, і вось мне трэба, ну, таму што гэта маё здароўе, я сюды прыйшоў, але мне трэба туды ісці было з пабрацімам, каб ён таксама сядзеў, і вось, карацей, сюр, але махровая вот эта вот дысцыпліна, радзянская такая, сапраўдная. Я спрабаваў знайсці падыходы, я спрабаваў, кажу, ну слухайце, ну я ж легіянер, ну мне трэба там туды-ма, сюды-ма. У большай колькасці, да, мне давалі дазвол, все, ідзі там, вырашай свае пытанні. Але надышоў час, калі мне паставілі новага камандзіра разрахунка. Ну, быць камандзірам вельмі складана, насамрэч. Таму у мяне мала пытанняў да гэтага чалавека, які ніколі не быў камандзірам. Ось, у моих вачах ён не стал камандзірам, тому што, ну, назначыць чалавека, кажа, вось ён там типа разумны. Так, а дзе гэты разумны воевал? Ну, вось такое нармалёвае пытанне, дзе ты быў? Ну, быў в ТРО, там, быў там в Киевском котле, ну, ахуеть. А я прыехаў, мы без дарозведкі хадзілі ў штурм першы, і, блин, добра, што ўсе павярнуліся. Потым адразу паехалі у Северодонецк, тому што там, як казаў Брэст, клешчы сжимаюцца, мы поедем іх троху подразажмём. Вось яно выхаванне, вось ён такі мой светапогляд, што я ну, адчуваю вось гэтую шляхетнасць, што я вінен быць на гэтай вайне, я даў сваю згоду,
Гэта мой выбор, я сабраўся і паехаў. І не трэба мне расказваць, у якіх майках, дзе мне хадзіць, што мне рабіць. Ну, зразумела, не бухаю, не ўжываю рознае гаўно па ментовках. Карацей, я не парушаю нармальныя статутныя правілы. А вось гэтае тое, што яны самі сабе там панавыдумлялі, я не ведаю навошта. Прычым у інтэрнацыянальным легіёне людзі, якія туды прыйшлі, украінцы з ТРО. Нейкі сюррэалізм, але добра, гэта вашы правілы. Я ж кажу, я вельмі трымаўся на зубах, выконваючы ўсе гэтыя абавязкі. Прычым я калі запытаўся, кажу, слухайце, як да мінамётніка, у вас ёсць да мяне пытанне на баявых? Нет, на баявых не мае. Але вось тут ты парушаеш дысцыпліну. Так кажу, давайте яе зробім мякчэй. Давайте дамаўляцца, давайте я буду здымаць кватэру на накірунку. Я нават не буду жыць на гэтым ППД. Нет, трэба, каб там ахоўвалі БК, там машыны і так далее. Я гэта разумею, і все, мінус, все. Так, дайце мне у вольны мой час, працавалі мы 5x5, у вольны мой час просто хадзіць, насалоджвацца жыццём, якое можа стаць вельмі кароткім. Кожны дзень можа быць апошнім. Просто пайсці папіць кавы, пазаляцацца там да дзяўчат, пагуляць па парку, паесці сушы, там шашлыка якога, там, і так далее. То есть тое, што можна. Я ж не кажу, дайце мне там некалькі дзён, я ввогуле не буду нікуды прыходзіць. Тым больш, што я заўсёды на кантакце. У мяне ў БДЕ я воевал, хлопцам, типа. Нет, будут такія правілы. Добра, давайте, я тады ўжо шчыра сказаў, што буду задумвацца аб пераводзе, таму што, гэта не нармалёва. Для мяне гэта не нармалёва. Але надышоў час, калі у мяне з маім новым камандзірам разрахунка было моцнае непаразуменне, якое дайшло до таго, што ён пачаў мне пагражаць. Кажа, мне прасцей падараваць цябе на гранаце, чым ты будзеш выконваць мае загады. Прычым тут я падкрэслю дэбільнай. Чаму я гэта запісваю? Каб людзі, якія збіраюцца, малі разуменне, куды можна патрапіць і вось як сябе паводзіць у тых сітуацыях. Я разумею, што гэта проста словы, прычым яны былі такія, ведаеце, напужаць хацеў. Типа, ты падарвешся на сваёй гранаце, а так як ты парушаеш правілы, я ўсім дакажу, што ты далбаёб, які проста парушае тэхніку бяспекі. Пасля гэтых словаў гэты чалавек проста перастаў для мяне існаваць. Таму што вось такімі планамі раскідвацца, прычым мы былі на баявых, такое сабе. Я ж таксама мог псіхануць і у адказ, напрыклад, пэльнуць разок, ахоўваючы сваё жыццё. Што я раблю? Я раблю збор, запрашаю туды камандыра артылерыі, кажу так і так, як мы будзем працаваць далей. Ён кажа, так ты парушаеш правілы. Падкрэслю, дэбільныя правілы, якія неўместны ў інтэрнацыянальным легіёне. Гэта моя пазіцыя. Кажу, далей як будзем? Будзем знаходзіць кампрамісы. Давайте працаваць. Все, мне дастатня пачуць гэтага, што будзем знаходзіць кампрамісы. Я кажу, вы даеце, таму гэты чалавек для мяне ўжо не існуе. Я кажу, вы адказнасць на сябе возьмеце, што са мной нічога не будзе менавіта з-за кіраўніцтва гэтага кіраўніка нехуёвага. Все будзе добра, я упэўнены ў ім, гэта я яго назначыў, все, добра. Праходзіць літаральна дзень, а можа два, я ўжо тут не помню, два максімум. У меня пачынаюцца зацягі, типа, будзеш адціскацца за то, там не ту майку аддзел, там аўтамат не на выцягнутую руку, а там троху далей, там можа 1,5 метры, там яшчэ щось. Але вось апафеоз, які мне таксама цікава, што думаеце вы таксама. Мы з маім камандзірам, я спецыяльна не кажу, гэта супер спецурная підрозділ, там, вот просто ебануться, только КПД говно. А так, мяне попросили не охарактеризовывать КПД, а я шчыра скажу, за 8 месяцев, что у меня військовый квиток, я воевал только 2,5, может быть. Ось за 8 месяцев, охуеть, дайте 2, вот это КПД, блядь. Заўсёды гнал на киевский котел и так атрымалось, что сам туды потрапил. Але не мог ничего зрабіць з гэтым, типа, чакай загада, все, живи. Ось. Ну и карацей, идем мы с моим командиром, запорожский накірунак, цивильное место, и до нас подходит бабуля, каже, слухайте, хлопцы, а допоможите, важкие пакеты у меня с крамы, з магазина иду, можете допомогти до подъезда донести? Я такой, добре. А нам с цивильными нельга, мы ж супер, блядь, спецурный підрозділ, не ебаться.
Ось. І, карацей, нам нельга з цивільнымі размаўляць. Мы падносім, ну, таму што я не ведаю, ну, гэта выхаванне, гэта проста чалавечнасць нейкая. А бабуля кажа такая: слухайце, хлопцы, а вы військовыя? Ось. У мяне ўжо былі напружаныя адносіны, таму я думаю, трэба неяк адказаць, каб не атрымаць за гэта. Ну, там зноў гэтае адцісканне. Я кажу, мы суперспецурныя, ці суперсекретныя, что-то такое. Мой камандзір маўчыць, мы пранеслі гэтыя пакеты, все данеслі. Яна яшчэ кажа: слухайце, а вось я хацела б з вами падзяліцца сваім болем такім. У мяне вось год таму сын загінуў, ён таксама військовы, і пачынае пра яго расказваць. І вось тут я хацеў звярнуць увагу на тое, што як можна не размаўляць з цывільнымі, калі ў іх такі моцны боль, і яны, а можа ёй не мае з кім паразмаўляць. Я прыехаў ваяваць за гэтую краіну, за людзей, якія вельмі удзячныя мне. Я тут кепскага слова ў свой бок ніколі не чуў. І вось як мне трэба было прамаўчаць, там, я не ведаю, паслаць, там, яшчэ што, трэба было ўвогуле не падыходзіць да яе з гэтымі пакетамі, ці як. Ну і, карацей, яна мне расказвае, я спрабую украінскую мову адказваць, каб там моцна не паліцца, що беларус, я ж кажу, тут это пиздец, сюрреалізм, я ніколі в такой залупе не був. І все, ми адвели бабулю, ідем назад, і він каже: тобі яшчэ плюс 20 там адцісканняў. Я кажу: за што? За тое, що ти сказав, що ми військові. Я кажу: я не казав докладно, що ми військові, але ти намікнув. Я кажу: це не намек, мені треба було що-небудь сказати. Я кажу: коли ти лічиш себе командиром, ось ти йдеш, блядь, в групі, да? Чому ти не почав з її розмову, коли я задавала питання? Ось, і кажу, я адціскатися не буду, тому що я не лічу гэта абгрунтаваным загадам і пакараннем. Он каже: гэта загады не абмяркоўваюцца. Хто ты такі? Я твой камандзір. Я кажу: так ты мне пагражаў. Ты нават не слухай, цябе, па-першае, не адвезлі ў шпіталь, не паглядзелі твою галаву на профпригоднасць, а па-другое, ты не выбачыўся. Все, чувак, тое, що ти кажеш, мені, в принципі, все роўна. Як мінімум тут зразумела, што на баявых загады не абмяркоўваюцца, усё робіцца і так далей. Ось. Мне не хапала толькі вось гэтай свабоды. Я свабодалюбівы. І зразумела, сюды едуць людзі з Беларусі, тыя, якія любяць свабоду. Ось. Каб змагацца за яе. Я не кажу, што кепскія людзі ў Беларусі засталіся. Усяму свой час, мы пабачымся, і калі прыйдзе час, мы выйдзем шчыльнымі радамі на вуліцы нашых гарадоў, мястэчак, вёсак і так далей. І знішчым гэты лукашысцкі рэжым. Толькі разам трэба будзе гэта рабіць. Вось. І вот пра гэты сюррэалізм я просто хацеў падкрэсліць, што быццам да мяне пытанняў як да мінамётніка не мае, але вось такое ёсць непаразуменне. І ўсё, з гэтага часу, пасля пагрозаў, пасля таго, як перастаў выконваць загады адцісканняў там і так далей, мяне забаранілі з ППД выходзіць, там са мной амаль што не размаўлялі, перасталі браць на баявыя. Ось, я кажу, сам сабе думаю, а каму вы горш робіце? Калі б вы былі адэкватныя, мы б неяк дамовілись, альбо перавялі мяне, альбо, насамрэч, я б зняў кватэру, вы жывіце як хаціце, галоўнае КПД, галоўнае тое, што мы робім. Ось, і так атрымалось, што закидваюць нас на іншы накірунак, все, я ўжо не размаўляю, просто нават не цісну руку, мы не вітаемся, нічога з гэтым чалавекам. Ось. І тут что-то, блядь, ён зноў мне расказвае, куды мне можна хадзіць, куды мне нельга хадзіць. Я усміхнуўся, пайшоў. Ось. Справа была тое, што я выйшаў з нашага будынку там можа на 30 хвілін якіх, а можна выходзіць пассаць тока там на 5 хвілін. Вяртаюсь, ён там мне что-то зноў пра адцісканне, я кажу: малайчына, давай там, цябе ўсё атрымаецца. І да мяне падыходзіць другі украінец, кажа: слухай, чаму ты яго не слухаеш? Я кажу: так і так. Ввогуле, ён мне пагражаў, я не ведаю, дзе гэты чалавек быў, дзе ён заваяваў свой аўтарытэт. А тое, што у вас тут саветчына, прабачце, да такога мяне жыццё не рыхтавала. Я такіх, літаральна скажу, такіх камандзіраў в хуй не ставлю. Полукамандзір напаў ззаду, пачаў біць в патыліцу. Я не ведаў, што рабіць. Не, я ведаў, што рабіць. Можна было адным
рухам, там, я не ведаю, адным дзеяннем зрабіць беду, в прынцыпе, і пісаць рапарты. Наверное, да гэтага і хацеў змусіць мяне камандыр артылерыі. Ну, самый там старэйшы у нас. Таму што прыкрываў свайго, якога назначыў, свайго назначэнцу ён і прыкрываў. Ось. Я стрымаўся, ўсё добра. Падышоў да камандыра артылерыі, кажу, як будзем вырашаць гэта. Кажу, ну, бачыце, вам тут не месца. Перавесціся тут будзе вельмі складана, таму, напэўна, лепей звальняйцеся. Да. Легіянер прыехаў воевать за Украину у интернациональный легион, а ему кажут, звольняйся, ты знойдешь себе там все, что заўгодна. Ось. Тому да, зараз я ў працэсе звальнення пойду у 225. Да, ведаеце, вельмі складана казаць такія рэчы, тому што гэта на руку гыб'ю, павыразаюць адтуль і жоўтыя слівы, там, і вся эта педарасня. Ось. Але я думаю, што калі я гэта не скажу, гэта будзе большае злачынства, таму што людзі, якія ўсё ж таку вераць у перамогу, якія прагнуць воляй, і яны будуць сюды вяртацца, альбо першы раз прыехаць на вайну і вось патрапіць у інтэрнацыянальны легіён. Спадарству, моя парада, проста думайце, у які вы підрозділ, даведвайцесь пра яго. Запытвайце ў камандзіра, якія там ёсць зацягі, якія ёсць нюансы, плюсы, мінусы і так далей. І да ўсяго можна звыкнуцца. Таму што, напрыклад, з хлапцамі з ПКК я быў на звязочку, і ў іх не было вот этого долбоебізма. Ты куды хочаш, туды ідзеш. Ты адзінае, што пішаш, я не на базе, я не на ППД, я выйшаў, я пайшоў туды, пайшоў сюды, там і так далей. Гэта нармалёва. Ось, некаторыя можна было там кватэры здымаць, ну і так далей. Вось, да такога жыцця я звыклы. І я думаю, мяне можна зразумець, таму што ў мяне выхаванне насамрэч сапраўдных сыноў Беларусі, сапраўдных камандзіраў, сапраўдных мужиков, якія вось вдолбілі, што ты бярэш на вайне адказнасць за сябе і тых, хто вакол цябе. Не трэба парушаць тыя правілы, якія могуць прывесці да смерці, там, да гібелі. Але і параноіць не трэба, што, блядь, аднаму нельга выходзіць у горадзе Запарыжжа, то цябе, блядь, схопяць і згвалтуюць. Ну, ёбаны в рот, калі ты ссыш, навошта ты ўвогуле ідзеш добраахвотнікам ваяваць. Вось такія справы. Таму вяртаюся ў інфаполе. Хацелася б яшчэ багата што распавесці. Пытанне, калі ласка, пішыце, усё атрымаецца. Зараз я раблю сабе зноў проста адпустку, збіраюсь, еду па Еўропе, дзе, як што буду пісаць у інстаграме. Ось, увогуле трэба меней інфармацыі пра сябе, каб, ну, насамрэч, беду не наклікаць. Але вось другі раз назва роліку, як я паехаў другі раз на вайну. Ось, не вельмі ўдала, КПД не вельмі добрае, паразуменне так і не знайшоў, звальненне вельмі зацягнулася. Без гэтых дакументаў, якія мне павінны аддаць, я не можу патрапіць у іншую часціну, таму, карацей, вось, ну, вось яно так не вясёлкава. Я думаю, што я ўсё патлумачыў, сваю пазіцыю. Зноўку паўтараюсь, будуць пытанні, калі ласка, пішыце. Напрыканцы паспрабую паставіць роліка жартаўлівую, ну, я тут монтажом троху займаўся, пакуль час быў, ось, такія жарцікі. Ну і нагадаю, я калісьці распачаў збор, я зараз яго сюды ваткну. Вітаю, спадарства. Прыйшоў час звярнуцца па дапамогу. Хто мяне ведае, альбо хто заходзіў на мае соцсеткі, мае разуменне, як я стаўлюся да збораў. Тое, што можна набыць самому, набываецца самастойна. Але прыйшоў час, я звяртаюсь па дапамогу збор на пікап. Тлумачыць, дзеля чаго будзе выконвацца гэтая машына, я думаю, не трэба. Збор будзе на маё імя, не на часціну, не на підроздзел. Мне так прасцей будзе ладзіць справаздачу. Можа ўзнікнуць заканамернае пытанне, чаму не праз фонд. Ведаеце, данаціць будуць блізкія мне людзі, сябры. Сярод іх ёсць тыя, хто не давяраюць фондам, таму не хочу ставіць іх у нейкі маральны выбар. Дзякуй, да перамогі разам. Слава Ўкраіне, жыве Беларусь. Ось, распачаў збор. Ён не тэрміновы. Я буду вяртацца, і па восені я бы хацеў усё ж таку набыць пікап. Збярэм усю суму ці не збярэм, гэта не важна, таму што пакуль я тут,
як гэта, ахоўваў кіеўскі кацёл, мне ўсё роўна заробак плацілі. І гэты заробак я адкладаў, і я потым дадам на гэты пікап. Тлумачыць, навошта ён трэба, я думаю, не трэба. Ось, няхай заўсёды гэтая машына просто будзе побач, да? Спатрэбіцца, не спатрэбіцца, там ужо паглядзім. Як мне казалі ў 225, усё выдаюць, але няхай. Вось, і калі мы збярэм, я буду вельмі удзячны вам, я буду рабіць трансляцыі прямо з машыны, куды мы ездзім, што мы робім, і вы, кожны, хто вклаўся, адчуеце вось у гэты вносак, як куды, якія задачы будзе выконваць гэтая машына. Таму далучайцеся. Я калі пачаў збор, мне ўжо накідалі 400 еўра. Я б не сказаў, што гэта багата, але гэта немала. Гэта сведчыць аб тым, што мне давяраюць. Вось. Ну што, напэўна, на гэтай ноце будзем развітвацца. Багата пра што хацеў расказаць, але я думаю, што пачну просто зараз рабіць хаця бы ролик на тыдзень, ролик, там, 2 ролика на тыдзень. Ось, і мы паразмаўляем і пра каэры, і пра выхад Ціхановскага, і да чаго могуць прывесці дымсілы, і навошта, і што я раблю ў КР, навошта я туды пайшоў, там, і так далее, і так далее. Вось, буду вельмі рады каментарам, насамрэч, сумую па вас. Буду ў Еўропе, большую частку адпусткі я буду у Польшчы, таму, калі ласка, пішыце, хто хоча альбо пазнаёміцца, альбо ўжо знаёмыя, пабачыцца. Буду вельмі рады. Да перамогі разам. Жыве Беларусь! Слава Украіне!